Вельмі часта мы, апынаючыся ў ценю падзеяў у рэгіёне, выпадаем з інфармацыйнай павесткі, і людзі папросту не ведаюць, што сапраўды ў Беларусі забараняюць кнігі. I'm the author of 19 books, three of which now have been banned. Чалавек з Кобрына атрымаў 10 сотняў арышту за тое, што ён меў дома кнігу, якая ўваходзіла ў экстрэмісцкі спіс, і яна стаяла проста на адкрытай паліцы. Некаторыя пазіцыі выглядалі, напрыклад, так: «Максім Гарэцкі, усе кнігі». Гэта была фармальна адна пазіцыя, але зразумела, што кнігі ўсе аўтарства Гарэцкага траплялі пад забарону, пад фактычна спаленне. Донна Тарт, что вам Донна Тарт пашкодзіла уже? Дорогу перабегла. What is happening with the books of Fredrik Backman, it's quite typical, actually, because we don't know the exact reason why a book is being banned. It's not like we get a manual with the correct description. If you have a government like Belarus or Cuba or many others that ban these books, you limit the vision of that society. Nieograniczony dostęp do literatury jest jednym z podstawowych praw człowieka. Każdego, w każdym wieku, w każdym kraju, czytającego w każdym z języków istniejących na naszej planecie. We can write them faster than they can ban them.